Сябры, вітаем вас на стадыёне гарадскі ў Барысаве. 13-й тур БТРа вышэйшай лігі працягваецца. Пасля гульні ў Баранавічах мы пераносімся менавіта сюды, ў горад на Бярэзіне, дзе высвятляць адносіны будуць дзяржынскі Арсенал і Гомель. Іван Міцкевіч, Андрей Леня сёння ў прамым эфіры YouTube-канала АБФФ. Іван, вітаю! Вітаю, Андрей, вітаю усіх, хто долучыўся до нашай трансляцыі. І сёння у нас сапраўды на полі будзе не проста матч, а братэрскае дэрбі, бо Віктор і Мікалай Сотнікавы у складах сваіх каманд зараз ужо з'явіліся на газоне. Паслухаем дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь вельмі хутка і будзем ужо размаўляць пра футбол. Ну, я так разумею, зараз сваю узнагароду атрымае Дмітрий Антилеўскі за лепшы гол сёмага тура БТРа вышэйшай лігі. Вось якраз таки у матчы з дэбютантам нашага элітнага дывізіёна Баранавічамі, маўляў, мажліва, вы памятаеце той матч. Сапраўды вельмі знакавіты такі гол атрымаўся. Ну і вось інспектор сённяшняга матча Віктор Чэрнік вось гэтую самую заслужаную узнагароду зараз Дмітрию Антилеўскаму уручыў. Ну а пакуль у нас рыхтуецца дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь і будзем размаўляць пасля яго пра футбол. Дарэчы, калі сканчваць гэтую тэму з узнагародай Дмітрия Антилеўскага, то трэба сказаць, што дзве зусім разнастайныя якасці сышліся ў гэтым голе. Узнагарода за лепшае ўзяцце варот у туры і штраф за святкаванне для таго ж Дмітрия Антилеўскага за несагласаваную з федэрацыяй рэкламу. Ну і вось Дзіма спачатку у касу федэрацыі паклаў грошай, а зараз атрымаў свой штраф. Бачым мы склады каманд на вашых экранах. Першымі нам дэманструюць гаспадароў. Магчыма, і пачнем пра склады. Ну, вядома ж, давайте судзейская брыгада, з яе пачнем. Дмітрий Дзмітрыў, Дмітрий Загарэльскі і Дмітрий Жук. Вось такая у нас брыгада з адной Дмітрыў складаецца. Сёння галоўная на футбольным полі чацвёрты рэфері Мікіта Кабак і інспектор матча той самы Віктор Чэрнік, якога мы ўжо згадвалі. Ну і склад дзяржынскага Арсенала. Галоўны трэнер гэтай каманды, ну, дэ-юрэ, гэта Ігор Трухаў, а дэ-факта яго таксама цёзка Варанкоў, 30-й нумар галкіпер Артём Сарока, 7-й Марк Мокін, нумар 8-й Мікіта Капленко, 11-й капітан Юрый Лавец, 13-й Іван Рашкевіч, 23-й Дзяніс Палякоў, нумар 26 Вадзім Ткаченко, 31-й Андрей Залескі, 33-й Валер Гарбачык, 77-й нумар у Мікалая Сотнікава і нумар 90-й Дмітрий Антилеўскі. Што тычыцца Гомеля, то тут галоўны трэнер без дэ-юрэ і дэ-факта Андрей Гараўцоў, ніхто іншы, як ён. Галкіпер сёння Артём Каратай, нумар 49. У поле яму дапамагаюць 11-й Тимофей Симоненко, 13-й Дмитрий Лисакович, 14-й нумар Павел Пашевич, 16-й нумар на цішотцы Ігора Зайца, 19-й з капітанскай павязкай Данил Силинский, 21-й Денис Ковалевич, 23-й Кирилл Данилин, 33-й Виктор Сотников, 43-й Дамир Шайхдинов и номер 90 у Георгия Кукушкина. Вось такі склад на сённяшнюю гульню вызначыў Андрей Гараўцоў.
Ну, зноў-такі трэба абмоўку зрабіць. Наконт склада Арсенала адразу 4 змяненні ў стартавым складзе. У параўнанні з гульнёй пераможнай для дзяржынцаў з Барысу Кімбатэ. Ну вось сёння Мікіта Капленка, Іван Рашкевіч, Вадзім Ткаченко і Валер Гарбачык з першых хвілін на футбольным полі. Адпаведна, ці то ў рэзерве, ці то ўвогуле адсутнічаюць у заяўцы Егор Башко, Ілля Васін, Даніэль Вольскі і Дмітрый Луцік. Вось якраз такі апошняга і няма у заяўцы. При тым, што той жа Вадзім Ткаченко на непрофільнай для сябе пазіцыі крайняга абаронцы сёння дзейнічае, вымушаны ён там гуляць, хаця былі іншыя варыянты ў Арсенала, каб насыціць гэтую самую абарону. У Гомеля самае цікавае рашэнне – гэта Артём Каратай, другі матч запар у асноўным складзе. З Дняпром згуляў на 0 і сваім шансам малады галкіпер на 100% карыстаецца. Дарэчы, праз дублюючы склад Артём Каратай прабіўся ў аснову Гомеля. Пакуль бачым мы, што актыўней пачынаюць гаспадары. Гэта і лагічна, ўсё ж такі Арсенал добра ведае і поле гарадскога, добра разумее, што з супернікам можна і трэба гуляць, і адразу даводзіць мяч да таго ж самага Артёма Каратая. Ну, сапраўды бачым мы, што на правым фланзе ў абароне, в прынцыпе, як і графіка нам пра гэта падказвала, Вадзім Ткаченко, ну, цікава будзе падназіраць па шчырасці. Вось, ну, такая неспадзяванка тое, што ён менавіта на гэтай пазіцыі сёння са стартавых хвілін. Ну і мяч тут да Андрэя Залескага даходзіць, ён якраз такі вось і адгуляўся з Дзянісам Паляковым. Гэтыя два футбалісты звышвопытныя сёння вось якраз такі ў сэрцы абароны. Хаця мы ўжо так першай частцы чэмпіёната прызвычаіліся прызвычаіліся бачыць Андрэя Залескага менавіта вось на левым фланзе ў абароне. Ну вось такія пертурбацыі. Усё ж такі ёсць варыянты у Арсенала і таго ж Ткаченка апусціць у абарону і змяніць пазіцыю і Залескаму, і іншым футбалістам. Але ж калі у гаспадароў два вопытных цэнтральных абаронцы, у Гомеля вельмі такая маладая і хуткасная атака. Таму сёння ў нас сапраўднае супрацьстаянне маладосці і вопыта будзе на футбольным поле. Але пакуль што валодае мячом Арсенал, і бачым мы, што на сваёй жа палове поля нават да Артёма Сарока гэты самы мяч давёўшы, дзейнічаюць зараз гаспадары. Праз цэнтр перадача, ну вось памыліўся ў гэтай сітуацыі Дмітрий Антилевскі і адразу ж наперад гуляе Дзяніс Кавалевіч. Там, праўда, за гэты мяч зачапіцца не ўдаецца Тимофею. Не, гэта нават не Тимофей Семененко быў, Георгій Кукушкін, наколькі далёка ён пайшоў вось туды дапамагаць сваёй атацы. Ну і што, тут першы фол фіксуе Дмітрий, я так разумею, якраз такі на Ткаченку. І першая жоўтая картка, фол па неасцярожнасці ад Дзяніса Кавалевіча. Імкнуўся ён дацягнуцца да мяча, які Ткаченко ўжо выбіў наперад, і Кавалевіч дацягнуўся толькі да нагі суперніка. Ну а гэтыя моманты суддзям падкрэслілі адсочваць як мага больш строга, бо ўсё ж такі гэта сітуацыя, у якой гульцы могуць пашкоджанне атрымліваць. Но нас тым часам той жа Ткаченко мячом валодае, ўсё з ім добра, і аддае перадачу на аднаго са сваіх партнёраў у цэнтры абароны. Гэта Дзяніс Палякоў, і пакуль што вопытны гулец абароны нікуды не спяшаецца, адгуляўся з Залескім, той далей наперад, і там Ігор Заяц добра дзейнічае каля сваіх варот і не прапускае нікога з дзяржынскіх нападаючых да Артёма Каратая. Гэта ось тыя заўзятаркі, якія даехалі сёння да Барысава, яны падтрымліваюць Арсенал. Ну, мы ўжо прызвычаіліся да таго, што не так шмат заўзятараў тут вось на гарадскім, калі Арсенал гуляе. Ну і, канешне ж, усе яны спадзяюцца на тое, што ну нарэшце такі ў гэтым сезоне на сваім родным стадыёне ў Дзяржынску каманда будзе прымаць гульні. Выбівае як мага далей зараз Артём Каратай мяч на чужую палову поля. Ну, пакуль што асабліва такіх нават намёкаў на вострыя моманты наўрад ці мы можам зафіксаваць. Гэтак жа, як і намёкаў на тое, што Арсенал хутка вернецца ў Дзяржынск. Нядаўна у тыктоку з'яўлялася відэа з рэканструкцыі. Пакуль што па кадрах, якія былі бачныя, даволі многа працы яшчэ трэба зрабіць будаўнікам на стадыёне. Таму Арсенал пакуль што прымае супернікаў у Барысаве. Павел Пашевіч зараз прытрымаў за цішотку.
капітана Арсенала Юрыя Лаўца, ну і ён каля мяча. Ну ўжо просто кожны год гэтыя ўсе як бы надзеі не спраўджваюцца ніяк, што Арсенал згуляе ў родным горадзе. Ўжо, ну, напэўна, нам можна нават ось у прамым эфіры тут такія пажаданні выказваць, каб мага хутчэй ось усе гэтыя працы былі скончаны. Ну, просто такое відовішча не вельмі, што называецца, з пункту погляду нават іміджа бытара вышэйшай лігі, калі вось на трыбунах тут, ну, сотня, можа быць, 1,5 заўзятараў. Ну, все ж таки, патыху клубы вышэйшай лігі знаходзяць свае дамы, і спадзяемся, што за Арсеналам гэтая справа не будзе скончаная, і будуць будавацца новыя стадыёны на Беларусі. Ну, Арсеналу, конечно ж, пожадаем хутчэйшага вяртання ў родны горад. Усё ж таки звязваюць велізарныя чаканні заўзятары і кіраўніцтва Дзяржынскага раёна з дажынкамі, якія увосень адбудуцца, і менавіта да якіх падводзяць усе працы не толькі на стадыёне, але ў горадзе. А у нас пакуль што ўсё даволі спакойна на футбольным полі, некалькі фалоў рознай ступені жорсткасці, і пакуль што па сутнасці ніводнага моманту і ніводнага нават намёку на 100% небяспечны момант. Тут Селінскі амаль памыліўся, і ўрэшце рэшты ўсё ж такі фол у атацы Дзмітрыў пабачыў зараз от з боку футбалістаў Арсенала. Ну, такая крыху сумбурная гульня вось праглядваецца ў гэтыя хвіліны. І тут размаўляе рэферы якраз такі з адным з футбалістаў. Гэта у нас Шайхдзінаў. Я не разумею, пра што ён там мог зараз сказаць расіяніну. Можа быць, там штосьці яму не спадабалася ў экіпіроўцы. Ну, не ведаю нават. Вось ён пакінуў зараз межы футбольнага поля. Ну, вось гэтыя ласіны, пэўна, пад шортамі не павінны быць бачныя. Вось за гэтым мы ўжо казалі, да, рэферы вельмі пільна сочыць у тым ліку. Прычым прыгожая проста карціна. Пайшоў Дамір Шайхдзінаў перапранацца на сваю лаўку запасных. Усталі гомельскія запасныя і прыкрылі свайго партнёра ад розных чужых вачэй. Но у нас пакуль што Арсенал у большасці і ў сваёй атацы знаходзіцца якраз простой край, дзе Дамір павінен знаходзіцца. І будзем глядзець, ці скарыстаецца сваім невялічкім пауэрплеем каманда. Падача ў штрафную. Яшчэ адна спроба, і адбіваюцца гамельчане, але ж мяч выходзіць яшчэ і па-за межы поля. Ну што, Шайхдзінаву дазваляе судзейская брыгада вярнуцца на футбольнае поле. Да, сапраўды, зараз ужо, калі мяч сышоў за вонкавую лінію, гэты прастрэл Марк Мокін рабіў. Футбаліст, які ў гульні з БТ ў мінулым туры вызначыўся 2 трапнымі ударамі і 1 асістам. Там, канешне, шмат было пытанняў да гола, які Валер Гарбачык забіў, ужо пераможнага гола наконт афсайда, становішча па-за гульнёй. Ну, тым не менш, гэты мяч быў залічаны, і такім чынам Арсенал здабыў перамогу, валявую перамогу 3-2. Пры том, што Арсенал ідзе на серыі з 2 перамог запар да гэтага матча. Ну, а Гомель змяняе перамогі з нічыйнымі вынікамі ці паразкамі пакуль што, і будзем глядзець, ці перарве хтосьці з клубаў гэтую самую тэндэнцыю. Пакуль што ўсё спакойна, зноў жа свісток Дмітрыя Дмітрыева. Арбітр гэтую гульню са сваіх рук, ну, не хоча зусім выпускаць, хоча яе трымаць і трымаць. У нас тым часам валодае мячом зноў жа Арсенал. Палякоў нікуды не спяшаецца, на Ткачэнку гуляе, і на Вадзіма адразу 2 футбалістаў суперніка выдвигаюцца. Да Сарокі мяч даходзіць, той наперад. І атрымалася дакладна, толькі ось правілы былі парушаныя на адным з сотнікавых, на арсенальскім сотнікаве, і лавец зноў-такі каля мяча, адразу ж ён ось тут хуценька яго разгуляў за Мікітам Капленкам. Ну і цікавая прычоска ў Мікіты. Мы, в прынцыпе, так ведаем, што ён з валасамі, сёння ён без іх. Даўно ўжо, в прынцыпе, на футбольным полі ў стартавым складзе не з'яўляўся гэты футбаліст. Магчыма, вырашыў Мікіта Капленка, што з валасамі яму ў старт не патрапіць, ад валасоў пазбавіўся і адразу вярнуўся ў гэтае стартавае 11. Пакуль што Палякоў з мячом.
І будзем глядзець за яго дзеяннямі. Такая рызыкаваная перадача, але ж даходзіць яна да партнёра, і цяпер ужо Артём Сарока з мячом сустракаецца. Зараз на Беларусі такая спёка, што, ў прынцыпе, можна нават і пазайздросціць такой прычосцы. Можа быць, разгледзець, каб сабе такую займець. Ткаченка па фланзе. Тут кароткі пас на Марка Мокіна, якога затаптаў Павел Пашевіч. Ну да, за Мокіным, што называецца, вока ды вока ў гэтым матчы. Ну і не толькі вельмі сур'ёзна гэты футбаліст узяўся за тое, каб папаўняць сваю заліковую скарбонку. Ну, 6 галоў, 3 перадачы. Неблагая статыстыка. І, ў прынцыпе, у Арсенала такая даволі яскравая лінія атакі. Тут і Дмітрий Антилевскі, тут і Валерый Гарбачык, і сам Марк Мокін. У прынцыпе, нават не ведаеш, ад каго небяспекі больш чакаць у гэтым матчы. У Гомеля таксама такая вось вельмі вясёлая лінія атакі. Таму, ведаеш, заўзятары чакаюць, магчыма, там вялікай колькасці галоў, ну а мы атрымаем спякотнае 0-0. Ну, хацелася б ва ўсялякім разе, калі ўжо такія лічбы будуць на табло, каманды класную гульню пакажуць. Ну, там усе зараз проста у натхненні такім ад гульні, калі я не памыляюся, Эквадора і Кюраса, да, 0-0, там кажуць, што ну проста відовішча сапраўднае было. Ну, калі так і ў нас будзе, то ніхто не будзе супраць. Ну а пакуль што зноў жа Арсенал выходзіць з абароны і памыляецца пры гэтым выхадзе. Сотнікаў гомельскі аддаваў перадачу на Сіманенку. Сіманенка мяч страціў, і зноў жа Сотнікаў гомельскі уступае ў барацьбу з Сотнікавым Дзяржынскім. Будзем так іх разлічаць, і парушае правілы брат супраць брата. Да, цікава, канешне, вось нездарма ты на гэта звярнуў увагу ў самым пачатку. Я думаю, што заўзятары абодвух клубаў таксама вось пра гэта падумалі перад 13-м турам БТР вышэйшай лігі. Ну, паглядзім, вось ужо адзін фол мы з вамі зафіксавалі. Ткаченка гуляе назад. Ну, пакуль што вось так прыглядваюцца каманды адна да адной, хаця ўжо, ну, в прынцыпе, хуткай чвэрці гадзіны ў нас стане гісторыяй у гэтай гульні. Ну, побачым. Арашкевіч пас робіць ось туды наперад. Ну і што там, фол фіксуе Дмітрыў. Так і ёсць. Зноў-такі дасталося гэтаму хлопцу па прозвішчы Сотнікаў Мікалаю. Але ж не фіксуе фол, аут на карысць Арсенала, але ж Мікалаю Сотнікаву ўсё ж такі дасталося ў гэтым эпізодзе. Ну, Дмітрый Дмітрыў пакуль што не дае бруду ўвайсці ў футбол, але ж дае весці барацьбу футбалістам. Вось якраз зараз Віктор Сотнікаў гэтую самую барацьбу уступаў. Закід наперад у бок Сіманенкі, але там добра разумее Залескі, што можа супернік бегчы, можа супернік біць, і нічога не дазволіў зрабіць таму самому Тимофею Сіманенку. Ну а пакуль што у нас Мікіта Капленка парушае правілы і аб нечым з арбітрам размаўляе. Тут і рэакцыя кагосьці з гомельскіх футбалістаў, Кірыла Даніліна, што ў твар мне патрапілі, а дзе жоўтая картка. Ну, Дмітрый Дмітрыў адну картку у гэтым матчы паказаў, пакуль што іншая трымае. Закід у штрафную, ну і занадта нізка мяч пайшоў. Цяпер няблага. Кавалевіч тут, я так разумею, напрацаваў на вуглавы, да, мяч трапіў там у кагосьці з футбалістаў Арсенала ў гэтым моманце. Ну і што? Гэтаму футбалісту, наколькі я разумею, пэўны час трэба, каб прыйсці ў сябе. Ну так вось на каленях ён аказаўся, потым узняўся. Ну, все нормально ў любым выпадку з гэтым 33-м нумарам Валерым Гарбачыкам. Да, пайшоў ён дапамагаць сваім у абарону. І дапамог пры гэтым. Пакуль Гомель рыхтуе першы ў нашым матчы вуглавы. Падача. Адбіваецца Арсенал, але на падборы Кірыл Данілін дакладна згуляў. Яшчэ адна спроба. Зноў жа Арсенал забірае паветра. Удар здалёк ад Лісаковіча. Удар, ну, зусім недакладны. Да, як след просто па мячы не трапіў 13-й нумар гомельскай каманды. Сёння 4-2-3-1. Андрэй Гараўцоў менавіта такой тактыкай вырашыў скарыстацца. Ну, ось памятаем мы гульню з мінскім Дынама, калі там вырашыў ён
на левый фланг отправить Дмитрия Лисаковича. Першая там чвэрць гадзіны, может быть, нават хвілін 20-25 вельмі мало што атрымлівалася. Гэта прэсінг, на які, в прынцыпе, закладваўся галоўны трэнер Рысі, і абсалютна не працаваў, яго разбівалі бела-сінія, ну і потым ужо вось па хадзе гульні зноў-такі да сваёй звыклай схемы, вось гэтай самай 4-2-3-1 звярнуўся галоўны трэнер Гомеля. Гэта ўжо, праўда, ні на што не паўплывала. Поражение 1-2 от срэбранага прызёра чэмпіята Беларусі Гомель пацярпеў. Ну і вельмі, конечно, незадаволеныя там гамельчукі былі судзействам, як на мой погляд, абсалютна дарэмна. Гэтыя эмоцыі яны свае вось дэманстравалі. Там ніякіх, да, Сергей Цурна, пытанняў быць не павінна было. У нас под гэтай размовы Гомель развівае свой напад на вароты суперніка. Можа быць, зараз небяспечна не самы лепшы прастрэл. Трапляе у суперніка Дзяніс Кавалевіч і зарабляе яшчэ адзін вуглавы. Ну а, дарэчы, гэты самы варыянт атакі распачаўся з парушэння правілаў Мікалаем Сотнікавым. У нас браты Сотнікавы сёння самыя агрэсіўныя на полі. Такое пачуццё, што адзін, што іншы парушаюць правілы ў складах сваіх каманд. Ну, спроба нумар 2 у Гомеля скарыстацца вуглавым. Будзем глядзець за тым, ці атрымаецца зараз лепш, чым апошнім разам. Нізам Гомель зараз разгуляў, прастрэл у штрафную, Арсенал выбівае і выходзіць у контратаку, але гэта занадта тонка. А дзе тонка, там і рвецца. Вырашыў Гомель, і гэты мяч перахапіў. Ну, в прынцыпе, пры розыгрышы, калі б там вось у раёне сегмента штрафной пляцоўкі ці на яе лініі хтосьці быў з гасцей, то удар па варотах мы пабачылі. Канешне, ну, гэтага не адбылося, да. Сапраўды. Слушная заўвага, занадта тонка тут все атрымалася. Ну, паглядзім, як будзе далей. Пашевіч зараз з мячом, кароткі пас ён робіць на Тимофея Сіманенко, а той назад на Селінскага. Прытым, калі паглядзець за гульнёй Арсенала у абароне, бачым мы, што абараняюцца яны нават пяцёркай. Мікіта Капленка садзіцца ў тройку да сваіх партнёраў ужо па абароне, і пры пачатку атакі Мікіта Капленко здымаецца вышэй і дае прастору для таго, каб разгуляць мяч, але ж вось менавіта абаронай спрабуюць яны стварыць праблемы гомельскім нападаючым, стварыць колькасную перавагу, і пакуль што гэтыя ўсе ідэі знаходзяць свой падыход. Але зараз Артём Сарока ледзь не памыліўся, выносячы мяч, і Арсенал усё ж таки спрабаваў сваю атаку разгарнуць, але таксама не атрымалася. Шайхдзінаў каротка на Даніліна, ну і выціскае Рашкевіч яго бліжэй ад цэнтральнай лініі, вось туды ўглыб сваёй паловы, і адпаведна пас назад на Каратая мы пабачылі. Ну вось так мяч, мінуючы цэнтр поля, вось ходзіць туды-сюды. Пакуль што тут вось складана футбалістам абодвух каманд штосьці прыдумаць праз цэнтр прайсці. Ну, такія, можа быць, паўнамёкі толькі на стандартных становішчах былі. І то мы, в прынцыпе, у справе ні Каратая, ні Сароку-то і не бачылі. Пры гэтым можна, канешне, спісаць на надвор'е, можна, канешне, спісаць на спёку, але ў нас усё ж такі ўжо нават не 8 гадзіна вечара, ўжо справа ідзе да 9, і, здаецца, ўжо на Беларусі стаіць і ездзіць, як кажуць, такое добрае слово, пагода. Самае лепшае надвор'е. Ну, а тым часам Арсенал у сваёй атацы, ну і навошта вось гэтая перадача назад была. Разгортвай наперад, хто там, Валерый Гарбачык гэтую атаку просто перарваў для сваёй каманды. Але ж будзем глядзець, ці скарыстаецца такім падарункам Гомель. Даходзіць мяч да Лисаковича, той далей на Кавалевіча. Кавалевіч у штрафную прастрэльвае, але ніхто там з партнёраў не прачытаў гэты самы прастрэл. І зараз Георгій Кукушкін вымушаны ў гульню ўступаць і галавой дзейнічаць. Георгій Кукушкін, дарэчы, таксама малады хлопец, выхаванец. Ён
салігорскага футбола, і у асноўны склад Гомеля таксама, як і Артём Каратай, прайшоў шляхам праз дублюючы склад, і вось свае шансы ад Андрэя Гараўцова ўсё ж таки атрымлівае. Ну, нас тым часам яшчэ адна атака зялёна-белых, удар па варотах, блакуецца ён, і ці не першая такая нават 50% магчымасць для футбалістаў абедзвюх каманд. Наколькі я разумею, гэта Кірыл Данілін якраз таки да мяча імкнуўся прыкласціся, удар заблакаваным аказаўся, ось у стенку ён якраз таки з Кірылам Леановичам згуляў. Ну і бачым мы, што можа, у прынцыпе, Дмітрий Лісакович аказацца ці то на правым фланзе, ці то на левым, вот так спрабуючы расцягнуць гэтую самую, ну, сур'ёзнейшую абарону з Капленкам, да, які там дапамагае Залескаму і, адпаведна, Палякову. Насамрэч, па такім матчы, па такой плыні гульні цікава заглядаць у наш чат, але пра чат потым, пакуль атака Гомеля магла падтрымацца. І там заўзятары, якія сочаць за гульнёй на гарадскім, пасочаць за яшчэ адной атакай з боку Гомеля. Кірыл Данілін з мячом сустракаецца, падае ў штрафную, Сарока выбівае мяч наўпрост па-за межы поля. І вось заўзятары, якія сочаць за матчам на гэтым стадыёне, які многа легендарных падзей пабачыў, узгадваюць, хто як забіваў тут Александр Ермакович, а хтосьці нават узгадвае, як тут на невялічкім рыначку каля стадыёна яму бацькі ў дзяцінстве джинсы набывалі. Таму барысаўскі гарадскі гэта вельмі каштоўны стадыён для ўсёй гісторыі нашага футбола, ну і не толькі футбола, насамрэч. Месца ностальгіі, напэўна, так. Ну, чаму бы не? Калі ось такія эмоцыі перажываюць нашы гледачы, то гэта таксама добра. Сарока. Мяч будзе выбіваць са свабоднага. Там пры падачы Даніліна, да, ён там падаваў, падаецца, быў устаноўчы па-за гульнёй Дзяніс Русланович Кавалевич. І Сарока зноў-такі моцна далёка. Ну, пакуль што 0-0 тыя самыя, да, але не такія яскравыя, да, пра што мы з тобой ўжо казалі. Хацелася б менавіта гэтага. Пакуль самае яскравае, што ёсць у гэтым матчы, гэта сонца, якое вісіць над стадыёнам. Кавалевич. Перад гульнёй яшчэ і дожджык прайшоў, такая вясёлка, ось якраз такі над трыбунай, якая у нас у кадр попадае. Вельмі прыгожа была. Ну што, Лісакович перавод робіць на супрацьлеглы фланг. Паглядзім, як гэта атака будзе развівацца гомельская праз Тимофея Сімоненко. Зараз згуляў Даніліна, а гэта ўжо, як так разумею, Шайхдзінаў, зноў падача. І зноў на падборы Данілін. І зноў Шайхдзінаў на падачы, але зноў жа не вельмі дакладна. Будзе выглавы для гомельскай каманды. Ну, што ж, Кірыл Данілін, адзін з тых футбалістаў, якія, канешне, вельмі просто шыкоўнае ўражанне не толькі на заўзятараў рысей ось сваёй гульнёй. Але, ведаеш, калі кіраўніцтва Гомеля ніякіх спраў не будзе прадпрымаць наконт Даніліна, гэта можа быць адзін з апошніх яго матчаў на беларускай зямлі. Усё ж такі яго арэнда сканчваецца, так? Сканчваецца. У Гомлі Акрон яго аддаваў да лета, і зараз Кірыл Данілін хутка можа адправіцца дадому. Але ж бачылі мы у спарынгу з Енісеем два варыянты. Першы гэта Глеб Пратасеня, які сезон пачынаў у БАТЭ, а другі гэта добра вядомы гомельскім заўзятарам Раймон Адэола. Ну а тым часам Дзяніс Кавалевич прастрэльвае, удар ад Даніліна адбівае Сарока, і выходзяць дзяржынцы з абароны. Вось тое, што мы патрабавалі ад футбалістаў першыя 23,5 хвіліны. Вось яно. Контрвыпад Мокін на Лаўца, аднак не вельмі было зручна, тым не менш, все ж таки Валер Гарбачык свайго дамогся. Мне ўжо падалося па шчырасці, што калі вось там упаў лавец, стаў мяч гэты прыкрываць, все ж таки неяк імкнуцца працягнуць гэтую атаку, што ўсё, яна ўжо захліснулася, нічога у Арсенала не атрымаецца. Аднак не, Валер Гарбачык у другім матчы запар забівае. Вось так вось, памыляецца, здаецца, на выхадзе Артём Каратай. Ну, але ў гэтай атацы я хачу звярнуцца да Юрыя Лаўца, які ў падзенні мяч захаваў для сваёй каманды, здолеў перадачу аддаць, но Валерый Гарбачык, добры майстар, разабраўся з галкіперам і забіў свой
чарговы гол на гарадскім. Ну, па шчырасці, цікава будзе паглядзець на паўторы. Яшчэ раз, вось і ён, да. Наколькі, канешне, выдатна Лавец тут адпрацаваў, не выключыўся з гульні, ну і, да. Крыху так спрасціў, мне падаецца. Ну, і, прынцыпе, Іван толькі што пра гэта сказаў, спрасціў жыццё Гарбачыку Арцём Каратай, вось выкінуўшыся туды наперад. Ну, і, па шчырасці, ніяк ён яму ўжо тут і не перашкодзіў. Ну, а што, пас, можа быць, нават і ад Селінскага пайшоў, так? Менавіта ад Селінскага рыкашэтам мяч пайшоў на Гарбачыка. Ну, Арцём Каратай, такое пачуццё, што на выхад пайшоў, але да сваёй мэты, да гэтага мяча проста не дайшоў. Занадта рана ён спыніўся. Магчыма, не хацеў галкіпер фаліць, не хацеў прыводзіць пенальці і зарабляць чырвоную картку, але, здаецца, у такіх эпізодах трэба, калі ты ўжо пайшоў, ісці да апошняга. Ну і вось, 1-0 на карысць Арсенала, ўсё ж такі 0-0 мы не пабачым. Сёння мы пабачылі гол Валерыя Гарбачыка, які многіх заўзятараў ужо проста з ложкаў выцягнуў. Хтосьці, можа, пад гэты матч ужо клаўся спаць. Ну, давай узгадаем, што ўсё там пачалося якраз-такі пасля удара Даніліна і Сэйо, да, Сарокі. Так не вельмі шпарка гэтая контратака развівалася. Там праз Мокіна, дарэчы, было згуляна на фланг. Мокін ужо на лаўца туды далей. Ну і што было потым, вы добра бачылі. Зноў-такі не хочацца неяк менш вось гэтую заслугу капітана Арсенала рабіць у гэтым узяцці варот. Ну, ён сапраўды то прымусіў Селінскага вось так менавіта згуляць, што ён даў гэтую галявую перадачу саперніку Валеру Гарбачыку. Ну, у нас тым часам Арсенал спрабуе яшчэ адзін контрвыпад разгарнуць. Зараз абаронцы Гомеля дзейнічаюць куды больш уважліва. І хтосьці з гамельчан на газоне, але працягваецца атака. Лісаковіч з мячом шукае партнёра, знаходзіць. Здаецца, Кірыла Даніліна па пазіцыі падача, і там сутычка паміж футбалістамі, але ўсё добра бачыць. Дмітрый Дмітрыеў каля яго. Гэтая самая сутычка адбылася, і прычым фол у атацы фіксуе арбітр, вырашыўшы, што менавіта гомельскі гулец быў у гэтым эпізодзе няправы. Тут у нас ёсць пэўныя статыстычныя выкладкі, за якія хочацца падзякаваць Сергею Дашкевічу. Ось у 3 матчах запар на сваім полі, ну, умоўна, да, сваім мы тут павінны казаць, Арсенал цярпеў паражэнне. Так што ось крок невялічкі зрабіў зараз Валер Гарбачык разам з усёй камандай, каб вось гэтую самую, ну, такую незайздросную серыю перарваць. Сіманенка. Ну і тут Палякоў на вопыце, што называецца, яго апярэджвае. І Сарока з мячом сустракаецца, разгуляўшы яго з бліжэйшым да сябе абаронцам. Палякоў на Ткачэнку. Пакуль што Вадзім, дарэчы, на пазіцыі крайняга абаронцы вельмі так добра глядзіцца. І не скажаш, што намінальна гэта крайні паўабаронца. А тым часам у нас Арсенал у атацы, можа штосьці цікавае прыдумацца. Антилеўскі страчвае мяч, Шайхдзінаў. Селінскі. Загуляўся Селінскі. І зараз зноў жа Арсенал, зноў жа з памылкі Селінскага выходзіць у наступ, але не даводзіць справу да ўдара. Там Гарбачык шчараваў у чужой штрафной пляцоўцы, ну і разрадзіў сітуацыю Ігар Заяц. Да, ну цікава. На 4-й пазіцыі перад гэтым 13-м турам размяшчаўся Гомель, адпаведна, Арсенал толькі 9-й. Так што, вось, дзяржынцы робяць усё ад сябе залежнае вось гэтым голам, каб, ну, не толькі перамагаць у гасцях, але і ў хатняй сустрэчы, ну, нарэшце, тут вось у Барысаве таксама запісаць на свой рахунак, ну як, пакласці, напэўна, так, у скарбонку 3 ачкі. Паглядзім, як далей у нас тут все будзе развівацца. Ну, сапраўды цікава, ось, калі заменіць Партасеня Даніліна, да, ось, пабачыць Глеба ў іншай камандзе. Яшчэ ўсё-такі гулец малады. Тут яшчэ цікава паглядзець, якім Рэйман Адэола прыедзе ў Гомель. Усё ж такі, дзе б ён не гуляў, мог ён гуляць і дрэнна, мог ён і не набраўшы форму гуляць, але у Гомлі Рэйман Адэола нібыта, ведаеш, там часціну
сваёй афрыканскай зямлі знаходзіць, якая яму моц дае, і заўсёды гэты нігерыйскі легіянер становіцца зоркай. Давай паглядзім за гэтай атакай. Не праходзіць перадача Даніліна. Ну і вымушаны быў тут да гэтага мяча імкнуцца Лісаковіч. Таксама не атрымалася ў яго гэта зрабіць. Ну і тут ужо вельмі пісьменна гуляе Віктар Сотнікаў. Ось так вось дзейнічаючы супраць капітана Арсенала. Да, ну, я думаю, што можа быць гэта сапраўды нейкія хітрыкі, ось калі там кіраўніцтва Гомеля, можа быць і не толькі кіраўніцтва, там прадстаўнікі трэнерскага штабу кажуць, да не, ён проста з намі там форму падтрымлівае, не больш за тое, тут становіцца па-за гульнёю Гарбачка. Наконт Рэйманда Дэолы, да, ну вось ён з Енісеем выйшаў, калі ласка, на футбольнае поле, ну і можа быць сапраўды зноў-такі ў чарговы раз у складзе рысе апынецца. Ну і пры гэтым становішчы па-за гульнёй яно было, яно бачнае. Валерый Гарбачык, спрабуючы Арцёма Каратая перакінуць у вароты, не патрапіў, таму ніякай небяспекі тут і не было б. Але Гомель сваю атаку спрабуе разгарнуць. Тут Ткаченка. Мяч страчвае. І нават длінныя ногі Капленкі да яго не дацягнуліся, але зноў жа тонка, але цяпер ужо ад Гомеля. Ну і там адпрацаваў належным чынам ніхто іншы, як Тимофей Сімоненко, таксама адзін з самых тых футбалістаў, якія ўражваюць нас у гэтым вось адрэзку першай трэці турнірнай дыстанцыі БТР вышэйшай лігі. Ну, 8 галоў, галоўны бамбардзір нашага турніру. Гэта, канешне, сапраўды пакідае вельмі добрае ўражанне. Ну і плюс да таго яшчэ і 2 асісты на яго рахунку ёсць. У мінулым сезоне за ўвесь чэмпіянат толькі 5 галоў яго было. Парушае правілы зараз Валерый Гарбачык супраць Сотнікава, і Кукушкін рыхтуецца выканаць гэты стандарт. Магчыма, будзе далёкі закід, і зноў жа гэта чацвёрка дзяржынскіх абаронцаў, плюс Мікіта Капленка ідзе да іх далучацца. І тут нават не ў 5, тут нават у 7 садзіцца Арсенал у абарону. 3 чалавекі застаюцца па-за лініяй мяча, і гэтыя самыя 3 чалавекі, 3 нападаючых, і прыдумляюць вось гэтыя ідэі у контрвыпадах. Паглядзім, як зараз на Гарбачыка ідзе перадача, не праходзіць. Сілінскі даходзіць мяч да Лісаковіча праз Даніліна. Вельмі яны, дарэчы, падобныя. 13-23 нумары. І парушэнне правілаў, добры шанец для Гомеля на стандарт. Да, сапраўды, вось гэтых хлопцаў можна і ідэнтыфікаваць няправільна, няслушна, так што падабенства проста вельмі сур'ёзнае. Залескі правіла тут парушыў. Ну што, гэта момант можа быць, хаця, в прынцыпе, да варот сур'ёзная такая адлегласць, тым не менш, каля мяча вось якраз-такі Дмітрий Лісаковіч і Данілін, ці не? Гэта ён? Гэта ён. Што прыдумаюць зараз гомельскія хлопцы? Можа быць, адсюль нават хтосьці наважыцца на прамы ўдар Антону Сароку. Трэба быць вельмі... Артёму Сароку толькі. Да, Артёму Сароку. Дарэчы, абмоўка па Фрейду, правда? Узгадаў ты пра Антона, ён уваскрос у беларускім футболе, заяўлены ён за бярозаўскі крэчат з другой лігі, тым часам удар, але гэта кудысьці туды да Бярозы. Да, ніякіх у Артёма Сарокі тут праблем не ўзнікла. Ну, вось так прабіў Лісаковіч, я так разумею, да, менавіта Дмітрый быў. Ну, на выкананне, кажуць, у такіх момантах сценку ён перакінуў разам з ёю і вароты. Ну што ж, 34-я хвіліна пакуль што. Арсенал наперадзе 1-0, нагадваем, на 24-й хвіліне Валерый Гарбачык. Не здзіўляйцеся, з перадачы Даніла Сілінскага ўсё ж такі засмуціў Арцёма Каратая. Паглядзім, будзе. Я ўсё ж такі спадзяюся, пэўны адказ ад Гомеля. Мне так падаецца, што каманда павінна штосьці прыдумаць. Ну, заўсёды, калі пра гэта кажаш, што кажаш пра перапынак, які надыдзе, і галоўны трэнер пэўныя ўнёскі можа зрабіць тут у гульню, перамены і гэтак далей. Яшчэ адзін удар, я так разумею, атрымалася ў Дмітрия Лісаковіча па варотах біць. Цяпер ужо з гульні зноў недакладна.
І такое пачуццё, што гэты перапынак вельмі патрэбны Гомелю, проста каб паразмаўляць, нават не пра замены тут гаворка, а проста зразумець адзін аднаго, пакуль што такое пачуццё гэтага самага паразумення ў футбалістаў у зялёна-белых цішоцах зусім не хапае. Так ось зараз при розыгрышы, ўжо і не першы раз, при розыгрышы мяча футболісты Арсенала сваіх ворот, там на лініі штрафной апынаюцца Сіманенка і Данілін, і адразу спроба прэсінгу. Гэты прэсінг не спрацоўвае. Раз за разам Палякоў мяч цягне наперад. Праз Лаўца, Капленка у абодва бакі паглядзеў, а вось не заўважыў, што там пільна за ім сачыў і бег па слядах Віктар Сотнікаў. Праўда, 33-й нумар правілы парушыў. Ці не занадта часта, в прынцыпе, браты гэта сёння робяць. Пры тым, што і Мікалай Сотнікаў парушае, і Віктар Сотнікаў. Прычым вось, калі глядзець на лаўку запасных Гомеля і штосьці шукаць менавіта па зменах у атацы, то дапамагчы наперадзе Гомелю могуць Кірыл Леанович і два маладых форварды з дубля, гэта Дмітрый Емельянаў і Александр Савіцкі. Не тое, каб і многа. Ну, сапраўды, Дзеніславцу траўмаваны, ён у матчы з Дняпром пераможным для Гомеля не прыняў удзел, не было ў заяўцы, хаця, ў прынцыпе, там і дагэтуль яшчэ траўма мела месца, пра гэта Андрэй Валерыевіч Граўцоў казаў, ну, вось пад Дынама яго, в прынцыпе, рыхтавалі, з гэтага нічога па вялікім рахунку, ну, я маю на ўвазе толькі вынік гульні не атрымалася, так што спакойна залечвае свае ўсе балячкі наш форвард. Ну, таксама там цікавыя лічбы наконт яго выніковасці. Ну, хутка ўжо і сотня галоў будзе на яго рахунку ў БТР вышэйшай лізе. Я думаю, што і сам Дзяніс гэтага чакае. Ну, у нас зараз спыненая гульня. Вадзім Ткаченка супраць Паўла Пашэвіча правілы парушае. Ну і нібыта хацеў кудысьці падалей суперніка проста выкінуць з поля. Вадзім Ткаченка. І зноў жа Лісаковіч Данілін, гэтая звязачка каля мяча, але тут падаваць варыянт. Тут занадта складана будзе спрабаваць круціць у вароты, плюс Сарока ўсё бачыць. Лісаковіч моцна падае на далёкую, занадта моцна для ўсіх. Так і ёсць, заканчваецца ўжо 37-я хвіліна, ну і традыцыйнай справай будзе займацца зараз Артём Сарока. Трэба было цяпер жа не схібіць. Паглядзім, як цяпер гэты мяч разгуляюць. Ну, Артём Сарока гэтае права аддае Андрэю Залескаму. Па флангах тут і Ткаченка, і Арашкевіч. І зноў-такі вось на лініі штрафной пляцоўкі трэба на гэта звярнуць увагу Сіманенка і Данілін. Таму трэба проста спрашчаць туды ў цэнтр. Там Ігор Заяц в паветранай барацьбе мяч выбівае за межы футбольнага поля. І зноў Іван Арашкевіч. Такое пачуццё, што ў нас гульня ідзе па сцэнары Арсенала, і Гомель пакуль да гэтага сцэнара адаптавацца не можа. Валодаюць мячом якраз гаспадары. Палякоў аддае на Лаўца. Лавец зноў жа моцнай перадачай наперад знаходзіць партнёра. І аут на карысць сваёй каманды. Вадзім Ткаченка зарабляе, які вельмі высока ўзняўся зараз. І менавіта Юрый Лавец заставаўся як страхуючы крайні абаронца. Ткаченка тым часам з мячом. Шукае партнёраў для таго, каб закінуць мяч з-па-за межаў поля. Знаходзіць таго ж Лаўца, той далей на Палякова. Ёсць варыянт з Залескім. Гэта варыянт самы просты. Дзяніс абірае іншы. Капленка. Надалей знаходзіць партнёра. Зноў жа Капленка. Перавод на супрацьлеглы ад нас левы край. Падача. Артём Каратай павіс на папярэчанне для таго, каб проста мяч за спіну не запусціць, а мяч прылятае на вароты і там і застаецца. Моцна падаў Арашкевіч недакладна. Хуценька Каратай разгуляў праз Зайца, Шайхдзінаў. Ну, ось якраз такі, калі Гомель з мячом,
асабліва нічога каманда гараўцоў прыдумаць не можа. Вось тут страта. Ну, якраз такі гол атрымаўся ў такім вось ключы, што габельчукі-то мячом увалодалі. Якраз такі удар па воротах гэты самы небяспечны нанеслі, а потым ужо вось у контрвыпадзе і атрымалі ў свае вароты. Так што я нават не ведаю, тут так могуць дзве каманды, в прынцыпе, закладацца на тое, каб мяч адна адной аддаваць, да, ўжо потым на памылцы імкнуцца вось так плён для сябе здабыць Сарока. Ну і прычым можам мы заўважыць, што ў Гомеля, ў прынцыпе, па сезоне ёсць праблемы з супернікамі, якія аддаюць мяч. І з Нафтанам так было у нічыйным матчы. І памятаем мы першую перамогу ў сезоне для Барановича. Вось і зараз Арсенал. Гомель такое пачуццё, што не разумее, што рабіць з гэтым падарункам. У выглядзе вялікага валодання Гомелю прасцей працаваць на контратаках. Пакуль што каманда, зноў жа, як мы казалі, адаптуецца да таго, што прапанаваў Арсенал, і пакуль гэтая адаптацыя зацягваецца на ўвесь першы тайм. І вось зараз можа штосьці атрымацца. Фланг Кірыла Даніліна зноў жа задзейнічаны, ля там Іван Арашкевіч усё добра бачыць і выбівае мяч па-за межы поля. Аут на карысць Гомеля, прычым аут не тое, каб блізка да штрафной. Ну, сістэмна, да? Арсенал у абароне гуляе. В прынцыпе, вельмі, конечно, дысцыплінаванымі трэба быць, нягледзячы на тое, што, можа, там у Гомеля у пазіцыйным наступе мала што атрымліваецца. Тым не менш, ўсё ж такі маючы ў складзе, да, лепшага бамбардзіра БТР вышэйшай лігі, тут трэба ўсяго чаго заўгодна чакаць і быць да ўсяго гатовым. Селінскі на Лісаковіча, вось забяганне робіць Пашэвіч і прастрэльвае Павел, але галавой класна гуляе там. Хто там быў? Это Ансілеўскі, дарэчы. Пры гэтым, дарэчы, да лепшага бамбардзіра БТР вышэйшай лігі мяч асабліва-то і не даходзіць у гэтым першым тайме. Вось гэта, зноў жа, сістэмнасць працы абароны Арсенала. Яны выключылі з гульні Сіманенку. І пакуль што Гомель не ведае, што прыдумаць без Тимофея. Тым часам Заяц на той край, дзе Шайхдзінаў і Данілін дзейнічаюць, мяч адпраўляе, спроба падачы не праходзіць. Зноў жа Заяц. І трэба Гомлю зараз выходзіць з абароны, шукаць варыянты каля варот суперніка. Усё ж такі 43-я хвіліна ў нас ужо распачалася. Усё менш і менш часу да таго самага перапынку. Лісаковіч адгуляўся ў цэнтр. Памыляецца ў перадачы, здаецца, па пазіцыі гэта Сотнікаў. Дакладна, гэта ён і ёсць. Кукушкін добра страхуе партнёраў. І зноў жа спрабуе Гомель праз Шайхдзінава ў цэнтры выходзіць з абароны. Скідка на Даніліна. Данілін на дрыблінгу прайграе барацьбу Івану Арашкевічу. Слухай, вось у гэтых адзінаборствах, в прынцыпе, Іван неблагое ўражанне пакідае. Там на левым фланзе ён сёння, ну, з'явіўся ў стартавым складзе, мы пра гэта ўжо казалі. Неблагое ўражанне, паўтаруся. Ну, а што тут? Тут таксама не атрымліваецца. Наперадзе у Дзмітрыя Антилеўскага патрабуецца ад яго узнімацца і яшчэ і да саперніка зараз падыходзіць. Да, там двубой такі адбыўся. Ну і хто ж там атрымаў з гомельскіх футбалістаў? Медбрыгада з'яўляецца на футбольным полі. Ну і што там? З кім там спрачаўся? Ці ну так іранічна усміхнуўся? Каму? Дзмітрый Антилеўскі, няўжо свайму цёзку Дзмітрыю? Ну вось, да, зараз нам паказваюць там Селінскаму. Ігор Заяц ляжыць. Ага, это Заяц, так. Ну вось атрымаў цэнтр дэф гульнявы момант. В прынцыпе, я так разумею, што там нават і фол не быў зафіксаваны. Ну а гэта скамейка запасных Гомеля толькі што прамільгнула. Ну што ж, Андрэй Гараўцоў, канешне, у задуменні. У Гомля, дарэчы, калі зламаецца Ігор Заяц, усё ж такі там вопыт на вопыце. Сергей Матвейчык і Алексей Гаўрыловіч на лаўцы менавіта з цэнтральных абаронцаў.
Ну так, ёсць кім замяніць, калі што, хаця мы, канешне, спадзяемся, Заяц здолее гэтую гульню працягнуць. Ён на нагах ужо, ну, прыйдзецца, канешне, за межы поля яму зайсці. Ну, а гульня адновіцца зараз. І будзем чакаць мы гэтага самага аднаўлення. Артём Сарока з мячом і аддае яго Дзянісу Палякову. Усё добра, будзем працягваць сачыць за гульняй. Бачым мы, што Ігор Заяц ужо разбегся па броўцы, бяжыць да Мікіты Кабака, чацвёртага арбітра. Дарэчы, вось цікавы судзейскі лёс. Мікіта Кабак сёння чацвёрты у вышэйшай лізе, а ўжо ў нядзелю будзе працаваць галоўным на матчы першай лігі паміж Астраўцом і Дынама-2. Вось так, па дзве гульні ў розных іпастасях арбітры могуць атрымліваць за выходныя. Прычым няма розніцы. Ты малады рэферы, які толькі пачынае свой шлях у першай лізе, ці ты там, не ведаю, Амін Куркхелі, который паспявае у пятніцу папрацаваць на матчы вышэйшага дывізіёна, а ў суботу ці нядзелю на матчы Бумпрама папрацаваць чацвёртым. Ну, не столькі матчаў ёсць, колькі ў нас рэферы, якія здольныя працаваць на матчах БТР вышэйшай лігі. Да? Практыку павінны яны атрымліваць. Так што, ну, вось такая справа. 1 хвіліну мінімум у нас каманды перагуляюць. І што тут Дзмітрыеў паказвае Анцілеўскаму, маўляй, хлопчык, уставай, все нармалёва, трэба працягваць. Ну і Сотнікаў, глядзім, да канца тут адпрацаваў зноў ж, ну і ўжо цяпер правілы, я так зразумеў, былі парушаныя, да, на Дзмітры Анцілеўскім. І што? Жоўтая картка у нас Дзмітраю Анцілеўскаму. Яму, да. Тут некалькі парушэнняў адно за адным ішлі, прытым у тым эпізодзе, дзе спачатку адпрацаваў Дзяржынскі Сотнікаў, потым правілы парушылі на Гомельскім. Да, ну вось тут пайшоў на Дзмітрыя Лісаковіча Анцілеўскі, і вось за гэты фол якраз такі, ну што, адорыў, напэўна, так, можна сказаць, у двукосе, ўзяўшы гэта слова, Дзмітрыў папярэджаннем наперад ад Ігора Зайца. Ну і што, гэта самая хвіліна ўжо прайшла, 1-0, 24-я хвіліна. Валер Гарбачык Арсенал вывеў наперад. Ну што, можа быць, нейкія яшчэ ўражанні, нейкае падсумаванне будзе? Такое пачуццё, што Гомель чакае вельмі сур'ёзная размова ў распранальнай, но Арсенал пакуль што задаў суперніку свой сцэнар гульні, здолеў забіць і пакуль што здолеў стрымаць атаку. Гомля, бачым мы, што хтосьці з трэнерскага штаба кананіраў штосьці актыўна тлумачыць Дзмітрыю Дзмітраеву, хутчэй за ўсё, наконт таго моманту з Дзмітрам Анцілеўскім, у якім папярэджання і фол не былі пастаўленыя. Ну, а вось галявы эпізод, пасля якога адпачнем 15 хвілін і вернемся на Барысаўскі гарадскі, каб далей сачыць за гэтым матчам.
Генеральный партнер футбольного клуба «Арсенал» – сервисный центр «Веста». Партнерами футбольного клуба «Арсенал» являются Дзержинский районный исполнительный комитет, Управление по образованию и спорту Дзержинского районного исполнительного комитета, Главное управление спорта и туризма Минского областного исполнительного комитета.
Мы вяртаемся ў Гомель, мы вяртаемся ў Барысаў на гарадскі стадыён, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння дзяржынскага Арсенала і футбольнага клуба Гомель. 1-0 пасля першых 45 хвілін наперадзе гаспадары, дзякуючы голу Валерыя Гарбачыка. Вяртаецца на поле Гомель, таму мы з вами ледзь у Гомель не перанесліся. І чакаем мы на гэтым жа самым полі і Арсенал. Ну а пакуль размінаюцца на поле футболісты каманды гасцей, нагадаем, што за гэтым матчам з вами сочыць пара каментатараў Іван Міцкевіч і Андрэй Ільеня. Ну што, будзем, напэўна, пра склады зноў. Самы час, ну, тут у разрэзе таго я стаў гаварыць пра склады, што, можа быць, замены будуць. Ну, пакуль што ў усялякім разе каманды на полі ўсе тыя футбалісты, якія і былі, так што напэўна, ўсе тыя ж першыя 11 з абодвух бакоў. Ну, Арсенал. Артём Сорока, гэта галкіпер, 30-й нумар, 7-й Марк Мокін, Мікіта Капленка, 8-й, Юрый Лавец, 11-й, капітан Іван Рашкевіч, нумар 13, у Дениса Полякова, 23-й, у Вадзіма Ткачэнкі, 26-й, Андрей Залескі, 31-й, Валер Гарбачык, той самы, які адзіным пакуль што голам вызначыўся, 33-й, 77-й Мікалай Сотнікаў, 90-й Дмітрий Анцелеўскі, галоўны трэнер Арсенала Ігор Воронкоў. Што тычыцца Гомеля, галоўны трэнер Андрэй Гараўцоў і таксама ніводнай змены пасля перапынку. 49-й на воротах Артём Каратай, яму полі дапамагаюць 11-й Тимофей Симоненко, 13-й Дмитрий Лисакович, 14-й Павел Пашевич, 16-й Игорь Заяц, 19-й с капитанской повязкой Данил Силинский, 21-й Денис Ковалевич, 23-й Кирилл Данилин, 33-й Виктор Сотников, 43-й Дамир Шайгдинов и номер 90 Рыгорий Кукушкин. Тому будем назирать мы за нашим матчем. Чакаем мы пачатку тайма номер 2 и нагадаем судейскую бригаду Дмитрий Дмитриев, галоўны рэферы, яго ассистенты Дмитрий Жук и Дмитрий Загарельский, Микита Кабак 4-й, Вячеслав Скворчевский делегат, Виктор Черник инспектор АБФФ. Распачаўся другі тайм з мячом футбаліст Арсенала. Адразу вось дыяганаль у напрамку да Гарбачыка. Ну вось імкнуўся мячом авалодаць Анцелеўскі, яго апярэдзіўшы Ігдзінаў. І на падборы Капленка быў. Ну, што ж, тут нешта прагназаваць цяжка, хаця мы казалі па хадзе першай паловы, што магчыма і хутчэй за ўсё Андрэй Гараўцоў штосьці такое сваім хлопцам прапануе, што ім дапамагло б, ну, у усялякім разе ось гэтую напругу каля чужых варот рабіць больш сур'ёзнай, ну, адпаведна, ісці на гэты гол у адказ. Ну а пакуль Арсенал у сваім контрвыпадзе нават уздымаецца на ногі Валерый Гарбачык, які там даволі доўга ляжаў на газоне пасля падката, але ж не дайшоў мяч да 33-го нумара. Гомелю першую чаргу трэба штосьці выпраўляць у сваёй гульні. Вось зараз можа штосьці атрымацца. Добры контрвыпад, але ж мяч трапляе ў абаронцаў дзяржынскай каманды. Сыходзіць па-за межы поля. І гэта будзе аут на карысць Гомеля. Хуценька разгуляў мяч Дмитрий Лисакович і даходзіць ён да Ігора Зайца. Вось мы казалі, што Валер Гарбачык пакуль што адзіны, хто голам адзначаўся, забіў і барысаўскаму БТ пераможны мяч. Ну і цікава, што у той гульні на Барысаў-арэне тыдзень назад ён выйшаў на замену, а гульню-то з першых хвілін пачынаў Ілля Васін. Ну і у яго момант-то былі галявыя, там у 2 як мінімум, дзе няблага згуляў Даніла Сокал. Ну і вось ужо атрымліваецца, што спрацавала гэтая самая замена. Ну і сёння за гэтага гола Гарбачык у стартавым складзе ўжо ён вось гэты давер трэнерскага штаба апраўдаў. Ну і некалькі было становішча па-за гульню, да, калі там арбітр ўсё уважліва бачыў, якія якраз такі трапіў і Гарбачык. Ну што, тут фол і Ткаченко, да, жоўтую картку перад сабой бачыць. Менавіта Вадзім Ткаченко спрабаваў ад яго збегчы Тимофей Симоненко. Ткаченко проста нагу у ногі суперніка ўваткнуў і не дазволіў нічога зрабіць.
Стандарт для Гомеля. Будем глядзець, што з гэтага у нас можа прыдумаць каманда Андрэя Гараўцова. Няма на полі і ў заяўцы Дзяніса Лапцева, але ёсць той жа Ігор Заяц, які можа галавой добра згуляць. Але паглядзім. Для удара далёка, для падачы ў самы раз. Ну, на гэты раз я так зразумеў, што гэта Данілін падачу робіць. Сіманенка там быў на дальняй стойцы. Ну, падскід, напэўна, вось так меркавалі футбалісты згуляць. Падскід пад удар Тимофея Сіманенкі не атрымалася, і ўжо вось контратака з удзелам Антилеўскага, але яго там Пашевіч апярэдзіў. Сотнікаў. А то які Віктор разганяе атаку сваёй каманды. Перадача наперад на Дзяніса Кавалевіча, але ж той у становішчы па-за гульнёй знаходзіцца. І прагучаў свісток Дмітрыя Дмітраева. Дмітрый Загарэльскі яму падказаў пра гэтае становішча па-за гульнёй, но у нас жоўтая картка, і нават не жоўтая, нават чырвоная картка. Для каго? Для Дзяніса Кавалевіча яго ўжо было Другая папярэджанне, да, і адпаведна жоўтая. другая ператварылася ў чырвоную. Ось так Гомель ўжо на 49-й хвіліне ў меншасці застаецца. А што ж там было? Што ж там такога зрабіў крымінальнага Дзяніс Кавалевіч, за што яго ось так пакараў Дмітрий Дмітраев, не стаў ось гэтую літасць праяўляць? Ну, хацелася пэўна паўтор паглядзець. Я спадзяюся, калегі зараз яго нам дадуць. Ну вось, гэта буйным планам той чалавек, які зараз, ну, может быть, нават свою каманду і падвёў. У становішчы па-за гульнёй у перадапошнім эпізодзе апынуўся Дзяніс Кавалевіч, і ці не за эмоцыі, ці не высказаў штосьці арбітру Кавалевіч за гэты вось невялічкі афсайд. Ага, да, не даў разгуляць Ткачэнку. Ну, трэба адыходзіць, мы разумеем, да, калі вось свабодны удар. Ён гэтага рабіць не захацеў. Можа быць, яшчэ сапраўды штосьці сказаў Дмітрию Дмітраеву, і той ужо вырашыў, што толькі так я магу гэты момант інтэрпрэтаваць. Ну, падвёў ці не Кавалевіч сваю каманду, гэта, канечне, будзе зразумела ўжо потым, пасля фінальнага свістка. Ну, у любым выпадку Гомель саступае 0-1 і ў 10 застаецца. Ну, не ведаю, павінен быў стрымацца Кавалевіч, але гэтага не здолеў зрабіць. Ведаеш, адразу успамінаецца чвэрцьфінал мінулай Лігі чэмпіёнаў, калі Эдуарду Хамавінга нешта падобнае зрабіў матчы Рэала і Баварыі, маючы жоўтую картку. Ну і такі вось дурны Хамавінга падобны фол ад Дзяніса Кавалевіча. І здаецца, што на бліжэйшыя матчы, нават пасля сканчэння дыскваліфікацыі гэтай аднаматчавай, мы яго ў складзе не пабачым, будуць там і санкцыі ад Андрэя Гараўцова. Хто ведае, можа быць, Андрэй Валерьевич якраз зараз і думае, што трэба было б замяніць яго ў перапынку, і можна ж на пазіцыю адправіць на гэту Кірыла Леановіча. Ну, гэта ўжо такі ўмоўны лад, пра гэта доўга разважаць няма як. Ну, я просто думаю, што, канешне, зараз просто разгублены сам галоўны трэнер Гомеля, вось, і ніяк ён не вытлумачыць вось такія дзеянні свайго вінгера. Ну, паглядзім, што Гомель будзе прапаноўваць у 10 саперніку. Бачым мы рысе зараз з мячом на чужой палове. Дарэчы, такі вось цікавы статыстычны радочак па выніках эпізода для Дзяніса Кавалевіча за ўсю кар'еру. Гэта юбілейная 5-я чырвоная картка, пры тым, што Кавалевіч не выдаляўся з поля з 2023 года. Не выдаляўся і праз 3 гады ўсё ж такі вырашыў, што трэба гэта ўсё мяняць. Заяц назад гуляе на Сароку. Ну, гэта ўсё, канешне, жарцікі, якія, ну, я разумею, не спадабаюцца гомельскім заўзятарам, але ёсць так, як ёсць. Паглядзім, Кукушкін у фланг гуляе, і хто ж там вось якраз таки на фланге будзе цяпер з'яўляцца замест Кавалевіча. Цікава будзе таксама за гэтым паназіраць. Падае, і што? Сімуляцыя. Ну, зараз, да, яшчэ адна жоўтая картка. Дмітрый Лісаковіч, жоўтая картка за сімуляцыю. Пры тым, што цікава, што наступны матч Гомелю гуляць зноў жа на выездзе, зноў жа ў Барысаве супраць Батэ. І такое пачуццё, што Дзяніс Кавалевіч вырашыў, што проста я зноў жа не хачу ехаць праз палову краіны. Вось такі у нас эпізод узнік. І
Здаецца, вырашыў арбітр, што тут дамаляваў Дмітрий Лісаковіч, хаця быў кантакт паміж ім і абаронцам, але ўсё ж такі не настолькі Залескі збіваў Лісаковіча з ног, як Лісаковіч гэта прапанаваў. Як там кажуть, не купіўся, да? Ці так можна по-беларуску казаць, не ведаю, но тым не менш, все мы тут добра разгледзелі і побачылі, што да, правільнае рашэнне прыняў Дмітрий Дмітрыеў. По-ранейшаму 1-0 на карысць Арсенала. Ну, што сказаць, гэтая каманда, канечне, толькі рада такому вось развіццю падзеі. У саперніка -1 можна, в прынцыпе, спадзявацца на тое, што ось наперадзе, у атацы штосьці будзе больш атрымлівацца. Ну, паглядзім зараз, ось Капленка мяч у цэнтры поля атрымлівае, на Мокіна гуляе, супраць Мокіна парушыў правілы Георгій Кукушкін. Ну, хацеў цэнтр двэх Гомеля, безумоўна, тут на апярэджанне разгуляць, но ось не згуляў, збіў з ног самага яскравага футбаліста Арсенала ў гэтым сезоне. Дарэчы, што цікава, здаецца, калі зноў жа вяртацца да гэтага выдалення Кавалевіча, апошнім футбалістам, які выдаляўся ў складзе Гомеля, прычым рабіў гэта ў складзе дубля, быў вось менавіта Георгій Кукушкін. Тады са Слонімам ён на прамую чырвоную картку нагуляў. Ну а пакуль у сваёй атацы Арсенал знаходзіцца. Антилеўскі, супраць яго Заяц, Антилеўскі Зайца накруціў. Але ж недакладная перадача, і выходзіць Гомель з абароны. Перадача на Сіманенку. А Сіманенка на Селінскага. Там ёсць на фланзе Дмітрий Лісаковіч той самы. Ну, цяпер трэба быць больш яму ахайным. Канешне, тут на трыбунах з'яўляецца ось прама напрост перед нашымі вачыма той самы выдалены Денис Кавалевич. Да, цяпер толькі вось так з трыбуны ён можа флюіды сваім футбалістам, сваім партнёрам па камандзе адсылаць, не больш за тое. Зноў жа на газоне Дмітрий Лісаковіч цяпер ужо без акцёрскай гульні. Цяпер ужо дакладна Лісаковіча збівалі. І гэта добры шанец для Гомля зноў жа паспрабаваць штосьці прыдумаць. Тут і Кукушкін, і Сіманенка, і той жа Заяц, і Селінскі. В прынцыпе, усе, хто можа згуляць галавой, у прынцыпе, хто можа згуляць з падбора. Ну, а Дмітрий Лісаковіч адзіны каля мяча. Пайшоў ад яго на далёкую стойку Кірыл Данілін. І рыхтуе Лісаковіч зноў жа падачу. Сумбур у штрафной, але ж адбіваюцца кананіры. І даходзіць мяч да Паўла Пашевіча, які на Артёма Карата яго адпраўляе. Дарэчы, калі сёння Арсенал здолее перамагчы, то наблізіцца да свайго суперніка на адлегласць 1 пункта ў турнірнай табліцы. І таму вось тут менавіта ў сярэдзіне табліцы нашага чэмпіянату ўсё вельмі цікава, ўсё больш закручана, чым нават у версіі ўнізе, здаецца. Тым часам Арсенал у сваёй атацы, але выбіваецца мяч па-за межы поля. Да, там шчыльнасць сур'ёзная у набытку гэтых самых турнірных балаў назіраецца, да, і в прынцыпе часцяком даводзіцца слухаць калег журналістаў пытанні да трэнераў, футбалістаў, ці заглядваецца ў турнірную табліцу, і вось так думаеш, ну сапраўды, а што туды вось заглядваецца асабліва часта вось у гэтым адрэзку сезона. Тут прайграў, ты крышачку там адпусціўся, выйграў, адпаведна, крыху падняўся. Ну, вось такая сітуацыя, і у нас замены дзве ў складзе Гомеля, адна ў Арсенале. Антилеўскі сваю адгуляў. Да, вось паказваюць нам гэтага футбаліста зараз. Ну, да, жоўтая картка за сімуляцыю, я думаю, можа быць, тут якраз такі з-за гэтай прычыны ось пайшоў на гэтую ракіроўку Андрэй Гараўцоў. Кірыл Леанович з'яўляецца на футбольным полі. Поле покинул номер 8 Никита Капленко. У Арсенала Микита Капленко сыходзіць. На поле вышел номер 18 Даниэль Вольскі. Замест яго Даниэль Вольскі. Гэта цікавая опцыя, магчыма, нават для ўзмацнення атакі. У Гомля. Поле покинул номер 14. Мелі
мелі, в прынцыпе, сказаць пра гэта ў першым тайме і гаварылі. Ну, зноў-такі, тут нельга не сказаць пра тое, што, можа быць, трэба было раней ўсё ж такі Леонойча на поле адпраўляць, але не замест, канечне, Дзмітрыя, а замест Дзяніса Кавалевіча, але, да, не паспеў. Ну што ж, глядзім, як гэта атака будзе разгортвацца. Тут Данілін, тут Леонойч, які забягае, першыя дотыкі робіць да мяча, ну і не сфаліў зараз, дарэчы, Леонойча. Гэта перадача Даніліна і момант. Вось тут Сарока, в прынцыпе, ўсё добра бачыў, ну, згубіў, в прынцыпе, прастору і час. Зараз вось футбаліст, які там знаходзіўся на пазіцыі, Тимофей Сімоненко, як мне падаецца, гэта быў. А тут што ў нас? Што тут у нас? Тут у нас Валер Гарбачык. Да, за сцягно, як я разумею, трымаецца, і трэба яму паўза і дапамога. Меў ён праблемы на пачатку тайма, сутыкнуўся там з адным з супернікаў. Ну і вось эмоцыі Дмітрая Лісаковіча пасля замены. Ну што ж табе, Дзіма, бутэлька зрабіла? Хочацца спрасіць. Ну, ён тое самае, даруй, Іван, зрабіў пасля замены ў матчы з мінскім Дынама. Там так і пад футболю гэтую бутэльку, што па шчырасці, да, мог патрапіць у кагосьці там заўзятараў. Ну, вось не можа ніяк сябе ўтаймаваць свае эмоцыі Дзмітрый. Проста за такія рэчы, вось толькі што мы на паўторы пабачылі, можа, в прынцыпе, ён і да, быць пакараны больш сур'ёзна, чым, ну, замена, скажем так, ад галоўнага трэнера. Тут такія паводзіны могуць быць і, ну, разгледжаны адпаведнымі камітэтамі АБФФ. І прычым цікава, калі дысцыплінарны камітэт вырашыць Лісаковічу даць дыскваліфікацыю, гэта Гомель на батэ без Лісаковіча, гэта Гомель на батэ без Кавалевіча. Пры тым, што Дзяніс Лапцеў яшчэ не трапляе ў заявку. Гэта для Емельянова з Савіцкім шанец такі? Ну, магчыма, усякае. Я думаю, што, можа быць, тут рэч не пойдзе пра дыскваліфікацыю Лісаковіча, а проста за тое, што, ну, тут абсталяванне ён пашкодзіў гарадскога стадыёна і, ну, штрафам можа тут все для яго скончыцца. Толькі так, ну, я думаю, у усялякім разе. І там яшчэ будуць замены. Што там з Гарбачыкам? Ён на футбольным полі, можа быць, нават і яго і заменіць. Зараз трэнерскі штаб Арсенала. Ну так, два футбалісты новыя. Бачым іх там на броўцы каля рэзервнага рэферы. Ну, адпаведна, будзе другая і трэця ракіроўкі. Здаецца, што Валерый Гарбачык у нас пойдзе адпачываць. Усё ж такі ёсць праблемы. Пэўна, і хтосьці там нас яшчэ качаць па газоне. Тым часам Юрый Лавец моцна выбівае мяч па-за межы поля, но качаўся па газоне у нас Даніэль Вольскі. Футбаліст, які толькі выйшаў на замену. Ці не, гэта Ткаченко. Гэта Вадзім Ткаченко. Ўсё ж такі у нас замены адбываюцца у складзе Арсенала. Валерый Гарбачык дакладна ідзе адпачываць. І ідзе адпачываць хтосьці яшчэ. Ідзе адпачываць Вадзім Ткаченко. Ягор Башко з'яўляецца на полі. І з'яўляецца Ілля Васін, калі я ўсё дакладна пачуў. Да, слушна. Ну, таксама тыя замены па пазіцыях. Ну, не хацелася б Вольскага, канечне, губляць. Толькі чалавек. А, гэта быў ўсё ж такі Ткаченко, да? Такі Ткаченко. Ён атрымаў па нагах, ці штосьці там з ім іншае здарылася. Ох, тут яго нават у суправаджэнні, да, вядуць прадстаўнікі медперсанала ці там партнёры на лаву запасных. Ну, не хацелася б, канечне, каб траўма была. Ну, замены па пазіцыях. Зразумела, што Башко правым абаронцам будзе. Ну, а Васін свой шанец атрымлівае. Гарбачык забіў. Ось, ці атрымаецца у Васіна. Дарэчы, што цікава, насамрэч, калі штосьці сур'ёзнае спатрэбіцца Вадзіму Ткаченку, канечне, пажадаем гэтаму расійскаму футбалісту добрага здароўя, але калі штосьці спатрэбіцца, нейкая сур'ёзная дапамога, то доктар Арсенала Дмітрый Шустаў, ён і праапераваць можа, ён практыкуючы хірург, і таму Арсеналу вельмі пашчасціла такога спецыяліста ў штаце мець. Вось такія, ведаеш, цікавыя факты пра лаўку запасных.
Ну, хірургічнае ўмяшальніцтва дакладна будзе не па хадзе гульні, да? Абсалютна дакладна, што пазней, калі ўсё ж такі да яго справа дойдзе. Ну, гэта ўсё, канешне, гумар. Шайхдзінаў тут бачым супраць дваіх і не прадраўся ён, хаця на сваёй плове навошта гэта ўвогуле рабіць. Анцілеўскі падае. Шайхдзіну правил тут не парушае, побач быў Дзмітрыеў. Ну і што, атрымаецца хуценька перайсці ў контратаку Гомелю. Ну, Васілінскі закід зрабіў на Тимофея Сіманенку, і той аббягае Залескага, робіць перадачу на Леановича. А Леановича апярэдзіў Егор Башко, толькі які з'явіўся на полі. Ну, Егора Башко свежыя ногі. І ўсё ж таки Кірыл Леанович ужо пэўны час паспеў пагуляць. Пакуль што Данілін мячом валодае. Данілін спрабуе прабіць у бліжэйшы кут, але ж трапляе толькі ў банер галоўнага партнёра нашай вышэйшай лігі. І для Артёма Сарокі ніякай небяспекі гэты удар не нёс. Андрэй Гараўцоў. Пра што думае галоўны трэнер Рысей? Ну, цікава сапраўды заглянуць у яго галаву. Ну, канешне, гэтае выдаленне вельмі ранее ў пачатку другога тайма Дзеніса Кавалевіча, канешне, усе намеры, усе спадзяванні парушыла трэнерскага штаба. Ну, Гомель, канешне, імкнецца наперад. У гэтым мы ўпэўніваемся вось у другім тайме, і нічога іншага сказаць не даводзіцца. Толькі, канешне, у 10 і працягвае Гомель, трэба памятаць, што ну, ззаду таксама могуць быць сур'ёзныя прабелы. Ну, ось як зараз удар па варотах наносіцца. Ну, Лавец, зразумела, класна згуляў. На каго там? Не на Васіна, а хто там гэты удар наносіў? Можа, ты, Іван, разгледзеў. Не пабачу, я пабачу, як Артём Каратай добра адбіў мяч наперад. І зараз атака можа атрымацца добрая ў Гомля. Тимофей Сіманенко зноў жа у нас у цэнтры падзей. Да Кірыла Даніліна мяч даходзіць. Данілін у штрафной прабівае. Дакладна ў рукі Артёму Сароку. Да, Даніэль Вольскі. Цяжкаваты, ён зусім нядаўна на полі з'явіўся. Гэта ён прабіваў пасля перадачы Лаўца. Вось, да. Развярнуўся, прабіў. Ну, канешне, Каратай пісьменна пазіцыю заняў, так што ніякіх там праблем у яго не ўзнікла. І прычым як жа дакладна адбіў на нагу партнёру. Артём Каратай, а той адразу працягнуў гульню перадачай на Сіманенку. І вось зараз Георгій Кукушкін не пускае свайго апанента да мяча Ілю Васіна. Проста ўжо рукамі, корпусам, усім, што магло б дапамагчы, адпіхвае Васіна ад мяча. Ну а зараз футбалісты Гомеля спрабуюць выйсці з абароны. Арсенал прэсінгуе, але ж атрымліваецца гамельчан гэтага прэсінгу пазбавіцца. І Даніль Сілінскі гуляе на партнёра. Вось, ведаеш, з выхадам Даніэля Вольскага, там уже Сілінскага хочацца Даніэлем называць. Але не трэба. Все ж таки блыта, да, хочацца, але не варта. Ну што, Данілін, дыяганаль, там Марцінкевіч на свежых, хуткіх нагах прабегчы таксама можа зараз уваходзіць у штрафную. Вадзім, ну, прастрэл робіць вуглавы. Вось на гэта напрацаваў свежы гомельскі футбаліст. Ну, стандарты ў такім становішчы Гомеля, да, калі каманда ў меншасці, яны, канешне, могуць сур'ёзнай зброяй стаць. Яшчэ велізарны перыяд часу у Гомеля, каб адгуляцца, у Арсенала, каб узмацніць перавес. Ну а у нас тым часам Кірыл Данілін каля мяча. Ён забраў сабе права выконваць стандарты пасля сыходу Лісаковіча. На бліжэйшую падача адбіваецца Гомель. Адбіваецца Арсенал, і Гомель будзе выконваць аут. Усё ж таки падаваў не Данілін, падаваў Кірыл Леанович. Данілін зараз аддае Даміру Шайхдзінаву. Ну, тут спяшацца трэба. Шайхдзінаў гэтага не робіць. Ну, няма проста прапаноў. Сіманенка ўрэшце ўсё ж такі спурт такі кароткі робіць. Рывок, прастрэльвае нізам Сіманенка, а там толькі, я так разумею, да, гэта Дзеніс Палякоў быў. Яшчэ будзе адзін закід. Ну, цяпер ужо ў справе Заяц Ігар, а ён далёка ўкідвае, як мы ведаем. Ну, не так, канешне, як Владзімир Невінскі. Не з такой акрабатыкай, проста на нагах, але
Ўсё ж такі глядзім, можа закінуць далёка заяц, так ён і робіць. І гэта Часцяком такія вельмі сур'ёзныя моманты, небяспечныя можа ператварыцца такія вось яго ўкіды, ну не зараз. Парушылі правілы зноў на Даніліне. Ну і каротка ён разгуляў з Селінскім. Все футболісты амаль што Арсенала за лініяй мяча. Тут прадрацца праз іх цяжка. Пры тым, што вось Марк Мокін пачынае рабіць справу ў перарыванні атак супернікаў, парушаць правілы там на лініі абароны Гомеля. І вось бачым мы, што зараз увесь Арсенал у першую чаргу над абаронай працуе, хаця і гуляе ў большасці. Стандарт для Гомеля. І будзем глядзець за яго выкананнем. Падача у цэнтр штрафной зноў жа недакладна. Ну цяпер гэта ўжо дакладна Кірыл Данілін быў. І вось зараз Леанович уваходзіць у штрафную. Леанович прабівае ці падае. Але без розніцы мяч дастаецца Арсеналу. Ну, у такой ситуації складана штосьці было прыдумаць. Там вялікі масіў, наплыў футбалістаў у штрафной пляцоўцы. Ну, не ведаю, может быть, нават і спроба прабіць была 9-го нумара. І Іван Рашкевіч з мячом у руках зноў. Ну, так вось час у нас сыходзіць, час працуе на Арсенал. Может быть, да, сапраўды дзесьці псіхалогія тут дае пра сябе знаць. Каманда Ігора Воронкова адыходзіць назад, каб захаваць вось гэты пазітыўны вынік, які зараз на табло 1-0. Ужо мы гаварылі, што 3 матчы запар Арсенал прайграў вось на сваёй тэрыторыі хатніх. Так што тут зараз пры такім ліку хочацца, ну, як мінімум такім і пакінуць. Можа быць, яшчэ і на якісьці гол зайсці, чаму бы і не. Сорока на Івана Арашкевіча. Ну, тут запрацоўкай мяча у 13-го нумара праблемы ўзніклі, і ўжо Сотнікаў. Той, што Мікалай на Леановича, але занадта моцна. Ну, і плюс Віктор, да, Мікалай, конечно, Мікалай, ён у Арсенале гуляе. Тут плюс і Шайхдіна у нас на Арашкевіча наляцеў як электрычка на Барысаўскі вакзал. І будем глядзець мы за гэтым выхадам Гомля. Зноў жа Леанович некалькіх супернікаў вакол сябе збірае. Але ж зараз адпрацоўвае Ягор Башко на 100% супраць свайго суперніка і выбівае мяч па-за межы поля. Аут на карысць Гомля. Не парушае тут правілаў Селінскі. Працягваецца атака зелёна-белых. І трэба Гомелю шукаць варыянты. Даводзіць мяч да штрафной, вось як зараз, але недакладны прастрэл. Зноў жа Арсенал прапануе суперніку пачынаць усё спачатку. Будзе аут, зноў заяц, да? Ну, цяпер ужо з процілеглага фланга закідваць будзе моцна туды і, самае галоўнае, далёка ў штрафную пляцоўку. Ну, калі мяч на галаву партнёру трапіць, гэта, канешне, можа прывесці да гола. Ну што, выбіваць трэба, і Іван Арашкевіч гэта робіць. Мяч з плошчы варот ён адправіў туды на фланг. Зноў Арашкевіч у цэнтры нашай увагі, а тут правілы Тимофей Сіманенко ў атацы парушыў. Ну, спраўды, зараз штурхануў на саперніка. Это Мікалай Сотнікаў быў, да, і Сорока, канешне, не будзе ніяк спяшацца. Нема проста у яго сэнсу гэта рабіць. Ну, назіраючы за такім варыянтам гульні, хочацца спытаць, а ці патрэбны быў Гомелю таварыскі матч з Енісеем на пачатку апошняга тыдня, і ці трэба было камандзе даць дакладна аднавіцца, адпрацаваць тыдневы цыкл. Але мы адказаў на гэтае пытанне пакуль што не даведаемся, толькі на пасляматчавай прэс-канферэнцыі, магчыма. І будзем глядзець зараз за атакай Гомеля. Бачым мы, што каманда, нават гуляючы ў меншасці, бяжыць наперад. Спрабуе ўсё ж такі адгуляцца. Арсенал вымушаны ўсёй камандай па-за лініяй мяча дзейнічаць. Шайхдінаў на Даніліна. Той супраць Арашкевіча.
Там Заяц себе прапановаў, а ось больш выкшталцона згуляў Данілін, прастрэл забіваць трэба, і Гомель у меншасці ўсё ж такі гэта робіць. Ну вось гэтая напруга, якая падвысілася, ўсё ж такі, як гэта можа не парадаксальна гучыць, у меншасці Гомель стаў больш неяк так нацэлены на вароты, ну не ведаю, да, што выдаленне Дениса Кавалевіча так паўплывала на Арсенал, што каманда расслабілася. Не ведаю, нават Кірыл Леанович робіцца аўтарам гэтага трапнага удара. Мне хочацца, конечно, перадачу Даніліна ось туды ў глыб штрафной пляцоўкі адзначыць, і ўжо пасля гэтага паса не пабачыў. Да, гэта Селінскі зрабіў пас, ось так уздоўж лініі варот літаральна, і Леанович у далёкі вугал мяч паслаў. Ну і вось роля Тимофея Сіманенкі, нават калі ён не забівае. Адразу некалькі супернікаў за ім сочыць. Леанович адзін і забягае і прабівае проста ўжо па варотах Артёма Сорокі. Робіць лік 1-1. Гомель, нават гуляючы ў меншасці. Мы казалі, што атакуе, што шукае варыянты, а Гомель яшчэ і забівае ў меншасці. Таму такое пачуццё, што многія заўзятары вось гэты фактор чырвоных картак, магчыма, недзе і пераацэньваюць. Ну, я таксама пераацаніў, Іван, атрымліваецца ўжо там некалькі разоў сказаўшы, што можа быць трэба было там Кавалевіча, памятаеш, так мяняць раней там у перапынку, а вось калі ласка, Леанович выйшаў і забіў. Ну і ў меншасці мы не можам ведаць, што было, калі б каманды гулялі 11-11. Ну, тым не менш, все ёсць так, як ёсць, тут становішча па-за гульнёй. Зараз судзейская брыгада фіксуе у футбаліста Арсенала, там, напэўна, Васін аказаўся ў афсайдзе. Дакладна, Ілля Васін. Ну, але па сітуацыі з Кавалевічам, вось з гэтым забітым голам Леановича, Андрэй Гараўцоў прыйдзе на прэс-канферэнцыю і скажа: гэта быў мой тактычны план, я хацеў заблытаць супернікаў, таму сказаў Дзянісу зарабіць гэтую глупую чырвоную картку, каб мы гулялі ў 10-рок, выйшаў Кірыл Леанович і нікім не заўважаны забіў. Ну, знаеш, ён все ж таки не такі шматслоўны на прэс-канферэнцыях. Ну, зразумела, гэта ўсё зноў-такі жарты. Паглядзім, што нам прынясуць вось гэтыя чвэрць гадзіны, якія засталіся асноўнага часу. Ну, Арсенал будзе зараз падціскаць. Канешне, на сваім полі хочацца выйграць, маючы на аднаго футбаліста болей. Ну і цяпер ужо псіхалогія можа спрацаваць не на карысць Гомеля, каманда Гараўцова можа адысці назад. Што яна зараз, в прынцыпе, і робіць. Арсенал мяч трымае, спрабуе атаку разгарнуць. І пакуль што лавец, нібыта дырыжор, зараз адпрацоўвае і зарабляе Арсенал вуглавы на сваю карысць, а стандарты, калі ты гуляеш у большасці, гэта вельмі такая цікавая гісторыя. А у нас лінію становішча па-за гульнёй дэманструюць. Да, калі Ілля Васін у афсайдзе апынуўся. Ну і мне хочацца сказаць, што нашыя калегі з кампаніі спецмедыя сёння вось гэтыя паўторы, вось які зараз быў, яны якраз такі з камеры, якая будзе задзейнічана ў сістэме VAR. Вось хацелася б гэта адзначыць. Ну і бачым мы, што все тут працуе няблага. Вуглавы, але нічога з яго Арсенал не выціснуў. Рыхтуемся мы да прыходу новых тэхналогій і ведаеце, мы такія падвопытныя. А ў нас тым часам Арсенал эпізод стварае, і гомельскія абаронцы выносяць мяч на мяжу штрафной, выносяць мяч у першую чаргу са сваіх варот. Ну так, было вельмі спякотна. Там у штрафной пляцоўцы Карата яшчэ адзін закід. І хто там з мячом сустракаецца ў штрафной, гэта Мікалай Сотнікаў. На Арашкевіча ён згуляў, тут ужо Антилеўскі, мяккі закід. Каратай выходзіць з варот, але мяч не ў яго ў руках, і за галкіпера зараз адпрацаваў. Хто там быў? Ігор Заяц, мне падаецца, але атака Арсенала працягваецца, пас у фланг, там Юрый Лавец. Нібыта раззлаваўся Арсенал пасля гэтага гола прапушчанага, успомніў, што гуляе ў большасці. І вось такі удар блакуецца, ну а тут
Хуткія ногі Сіманенкі трэба стрымліваць, што і робяць кананіры. Доходзіць мяч да Сотнікава. Падача і ляжыць на газоне хтосьці з гамельчан. Пры тым, што бачым мы нават не адзін футбаліст, але камусьці, у каго мяч патрапіў, тут патрэбная дапамога. Там цэлых 3 футбалісты. Я так разумею, што Ігор Заяц, ну, ось ён перарываў зараз гэты прастрэл. Да гэтага ось мяч на сябе прыняў Кукушкін. Таксама тут праз боль ён вымушаны быў на ногі ўзнімацца, ну, таму што Арсенал працягваў душыць, давіць. Ну і гэтыя паўзы, я ўжо не ведаю, там, наколькі там все сур'ёзна з Кукушкіным, Зайцам, ну, гэтая паўза. Гэта, конечно, не тое, што Гомелю зараз вельмі трэба. Але, ведаеш, магчыма, гэтая паўза, што Гомелю і трэба. Калі каманда адбіваецца, калі каманда абараняецца, проста збіць пыл суперніку. І пры тым бачым мы, што адразу 2 цэнтральных абаронцы ахвяруюць сабой, каб выратаваць сваю каманду. У гэтым эпізодзе спачатку Кукушкін, потым Заяц. Заяц аднавіўся, бяжыць да броўкі, атрымліваць дазвол на вяртанне. Ну і все, дапрацавалі медыкі. У нас вуглавы Дмітрий Антилевскі каля мяча. Ну, сапраўды, там ад Зайца ён пакінуў межы футбольнага поля, а Зайца зараз на прамавугольніку зялёным няма, так што Гомель у 9. Увогуле і удар па варотах, ну, не акцэнтаваным ён атрымаўся. Я так разумею, у Андрэя Залескага вымушаны зараз цэнтр дэф вяртацца на сваю пазіцыю. Да, гэта быў ён. Ну, не атрымалася. І Заяц на полі вярнуўся. Вось калі б зараз дзяржынцы забілі. Што б было? Што б тады думаў пра сябе Ігор Заяц? Ну, ён рабіў, што і належала яму. Проста, можа быць, там, ну, не настолькі ўжо балюча было, што ось медперсанал на поле трэба было выклікаць. Ну, як ёсць, тут ужо ўсімі праўдамі і непраўдамі ось змагаецца за гэты заліковы бал Гомель. Шайхдзінаў адпраўляе мяч у цэнтр, зноў жа пашкоджанне Сотнікаў. І глядзеў я, ці не ў супрацьстаянні з братам, але ўсё ж такі не. Усё ж такі Мікалай Сотнікаў ад Віктара быў далёкі ў гэтым эпізодзе. Ну, у нас тым часам стандарт для Гомеля. Сотнікаў на ногі ўздымаецца. Сотнікаў старэйшы. І аут на карысць Арсенала. Ужо Дамір Шайхдзінаў рыхтаваўся падаць, а бакавы рэферы толькі ўздымаў сцяжок. Узяў хвілінку на падумаць. Хочацца гамельчанам як мага хутчэй мяч у гульню увесці, можа быць, нават і вось у такім незайздросным становішча вырваць перамогу. Чаму б і не? Мяч зараз зноў-такі за бакавой. Спяшаюцца арсенальцы, укідваецца мяч на Васіна Мокіным. Ну і тут складана, канешне, расіяніну змагацца з некалькімі сапернікамі. Там на яго шляху было там 23 абаронцы Гомеля, ну так ці інакш. Вось зноў-такі, да, калі пазіцыйны наступ, ну не так все гэта лёгка, калі сустрэчныя атакі. Вось пасля якой Арсенал якраз такі і выйшаў наперад у першым тайме. Мы памятаем гэты гол Гарбачка. Зноў жа Арсеналу у сваёй атацы. Перадача на мяжу штрафной. Там Мокін. Мокін вымушаны скідаць. Падача. Не даходзіць мяч да Васіна. Заяц першы. Зноў жа Мокін. Зноў жа падача. Цяпер ужо далёка на мяжу штрафной. Там і кананіры, там і зелёна-белая Івана Рашкевіча. Выбівае з поля супернік, але ж Дамір Шайхдзінаў правіл у гэтым эпізодзе не парушае. Ну што, напэўна, ну давай глядзець. Зараз паўтор ёсць і нам будзе тут добра бачна. Ну да, па назе тут прыклаўся Шайхдзінаў, ну
вырашыў яе не спыняць гульню, я маю на ўвазе Дмітрий Дмітрыў. Паглядзім, чым наступная атака Арсенала завершыцца. Зараз розыгрыш там на правым фланзе. Башко у цэнтр робіць перадачу Лаўцу, а вось Лавец у сваю чаргу памыліўся. Ну і правда тут без мяча застаўся таксама і Вадзім Марцінкевіч хуценька. Ну вось так неяк сумбурна зараз праходзяць гэтыя хвіліны. Ну не ведаю, мне ўсё ж таки падаецца, ну ва ўсялякім разе вось па такіх ускосных прызнаках, што Гомель ўсё ж таки не хоча гэтай нічыі, хоча нават у меншасці ўсё ж таки забіць і вывесці адсюль з Барысава 3 ачкі. Пры тым, што Гомелю Барысу яшчэ вяртацца. Вось такія цікавосткі ў нас календара вышэйшай лігі. І адным з апошніх супернікаў Гомель стане для БАТЭ перад ад'ездам на Еўракубкі, перад сустрэчай з албанскім Эль-Сабані. Нагадаем, мінская Дынама згуляць з Сілексам, ну а МЛ Віцебск з румынскай універсітаце Краёва сустрэнецца ў лізе чэмпіёнаў. Ну а тым часам мы вяртаемся да нашых беларускіх падзей. Арсенал у сваёй атацы Сотнікаў аддае перадачу наперад на Антилевскага. Антилевскі спрабаваў партнёра знайсці, але ж вочы наперадзе ўсё ж таки лепш, чым вочы на затылку, і абаронцы Гомеля зараз гэтую атаку перарываюць. Зноў жа наступ Арсенала, перадача на край на Мокіна. Мокін можа штосьці прыдумаць, але там ёсць супернікі. Мокін на Сотнікава вымушаны. Лавец на Антилевскага. Антилевскі, праходзіць перадача на Арашкевіча. Выбіваюць гомельскія абаронцы гэты мяч. Да, моцнымі такімі сіламі, вялікімі сіламі адыходзіць назад гомельская каманда да сваіх варот. Ну, зараз вось гэтую перадачу перарваў ніхто іншы, як Дамір Шайхдзінаў. Ён там на пазіцыі цэнтрдэфа апынуўся. Ну, да, канешне, моц все ж таки прысутнічае, да? Яшчэ сіла у футбалістаў Гомеля і ззаду адпрацоўваць належным чынам. В прынцыпе, такі хіб мы і не бачылі з боку іх. Ну, можа быць, той самы удар Вольскага толькі вось прайшоў пасля перадачы Лаўца ў другім тайме. А больш асабліва так і ўзгадаць няма чаго. Ну і наперад таксама хадзіць ёсць. Ёсць яшчэ, што называецца, пэўна, порах у парахаўніцах. Ну, зараз Арсенал зноў-такі ў сваім пазіцыйным наступе. Зноў з правага фланга падача, там Кукушкін і на падборы першы Віктар Сотнікаў. Данілін ад дваіх, ад бабулі, ад дзядулі сышоў, мяч запуліў у рэшце рэшт у аут. І будзе Арсенал гэты самы мяч уводзіць у гульню. У Арсенала, дарэчы, рыхтуецца замена. Ці патрэбна яна па такой гульні, хочацца спытаць, ці не зламае яна усе пабудовы Ігора Трухава і Ігора Варанкова. У нас тым часам прастрэл, Каратай мяч у рукі забірае, пры тым, што яшчэ становішча па-за гульнёй фіксуецца. Замена ў складзе дзяржынцаў. Дмітрия Антилевскага мяняюць, ось які зараз у офсайдзе і апынуўся. Спасибо за игру. На поле выходит номер 10 Сергей. Ну і Сергей Зазончик. Ось он буйным планам на наших экранах. Ну што ж, калі ўсё атрымаецца ў Сергея, вось у гэтыя хвіліны, якія тут засталіся, не так і шмат да канца асноўнага часу. Ну, Сергей проста гулец цэнтра поля, сярэдзіны поля, мы добра гэта ведаем. Можа быць, тут нейкія перабудовы яшчэ прыдумае з выхадам на поле Сезончыка трэнерскі штаб. Ну, што прыдумаць? Васін наканечнікам, як і дагэтуль у цэнтры, проста, напэўна, асвяжае Ігор Варанкоў на пару з Ігорам Трухавым. Прычым, што можна заўважыць, зараз Сергей Сазончык дзейнічае на той жа пазіцыі, што і Дмітрий Антилевскі. Не змяшчаецца ў цэнтр поля ён, а дзейнічае як крайні нападаючы, пры тым, што вось і Іван Арашкевіч прыходзіць
вельмі высока пры атаках. І вось зараз Сазончык ці зачэпіцца за мяч, зачапіўся і вуглавы зарабіў для сваёй каманды. Ну да, цікавае рашэнне. Ну, в прынцыпе, а каго яшчэ туды адпраўляць, да, каб больш футбалістаў было ў атацы трэнерскаму штабу Арсенала, больш няма нікога з такіх вось футбалістаў. Гарбачык ужо недасяжны, Васін на полі, ну вось Сазончык. Чаму б не? Чаму б не? У прынцыпе, ёсць і той жа Іван Таўкачоў, малады свой выхаванец, але ж пакуль што ну, не ідзе на ўзроўні вышэйшай лігі. У маладога нападаючага ён яскравы апошні сезон у першай лізе ў арэндзе ў Астраўцы правёў, але ж пакуль што на ўзроўні вышэйшага дывізіёна у Івана Таўкачова не ўсё атрымліваецца, і нават чуў я такія моманты, што шукае яму Арсенал варыянт для арэнды. Можна было б у прынцыпе зараз пабачыць перабудову, што Даніэль Вольскі, як больш малады, як больш хуткасны, пойдзе на тую пазіцыю, дзе быў Дмітрый Антильеўскі, а Сергей Сазончык менавіта зойме месца ў цэнтры поля, на якое выходзіў якраз Вольскі. Але паглядзім. Ну, сапраўдны спецыяліст Іван Міцкевіч у нас па Астраўцы. Калі нейкія пытанні у вас, сябры, ёсць, то можаце спакойна да яго звяртацца. Хто, дзе і калі быў у арэндзе ці ў асноўным складзе, ён все ведае. Ну што ж, заканчивается, в прынцыпе, асноўны час другога тайма. Мяч на палове поля Арсенала. Тут атака захліснулася гэтая вось гомельская, і адразу на лаўца. Лавец все ж таки здолеў гэту перадачу зрабіць направа. Ну гэта хто? Гэта Васін ідзе наперад? Ці не? Хто так, это быў Васін, ну, так ці інакш, да? Хто б не ішоў, ён не дайшоў. Не дайшоў нікуды. А вось тут не падае Тимофей Симоненко, хаця яго за цішотку прыхопліваў там Залескі. Тут падае, тут вымушаны ўпасці быў. Ну і зноў-такі папярэджанне чарговае, гэта Мікалай Сотнікаў. Усё ж такі Мікалай Сотнікаў дафаліўся да жоўтай карткі. Колькі мы казалі, што абодва браты Сотнікавы гуляюць жорстка, і ў нас, здаецца, адна жоўтая на дваіх для малодшага. Ну так, у Віктара у пасіве іх няма. Ну што ж, яшчэ і замена будзе ў Гомеля. Мяняецца Тимофей Симоненко. Да, сёння Тимофей не забівае. У яго была серыя з 3 матчаў запар. Зноў-такі дзякую вялікі Сергею Дашкевічу, з 3 матчаў запар з забітымі галамі. Ну вось цяпер ён не забіў. Поле покинул номер 11 Тимофей Симоненко. Ну, Дмитрий Емельянов, да? Так, гэта ён. Малады нападаючы з дубля, дарэчы, найлепшы бамбардзір Гомеля 2 Дмитрий Емельянов. І, у прынцыпе, такім хлопцам няблага і шанец даваць у асноўнай камандзе, якія сябе праяўляюць на ўзроўні ніжэй. Ну, сёння, насамрэч, на жаль, у Арсенала не атрымалася і прыгожая гісторыя з усімі гэтымі заменамі. На лаўцы запасных, ці не ў першы раз, сёння Павел Катляроў, які аднавіўся ад сур'ёзнага пашкоджання, але сёння ён толькі з лаўкі запасных за сваімі партнёрамі назірае. Ну і чакаем мы Пашу ўжо ў наступных гульнях. 3 хвіліны ў нас дададзена да асноўнага часу, адна з іх ужо пайшла у гісторыю. Ну і хто ў нас застаўся на лаўках у Арсенала? Гэта Эдуард Акунец, Іван Таўкачоў і, дакладна, Павел Катляроў. У Гомеля не выйшлі Сергей Матвейчык, Алексей Гаўрыловіч, Яўген Барсукоў і Ягор Траякоў і Александр Савіцкі. Зараз мяч у рэферы трапіў, быў, канешне, вельмі расчараваны за гэтага Селінскі. Хацелася б атаку яму хуткую правесці, не атрымалася. Ну і тут, да, перадача, канешне, больш якасная, калі пайшла, ўсё ж таки быў бы больш такім становішчам спраў задаволены Шайхдзінаў. Но вось Заяц схібіў у гэтым моманце. Цяпер ужо нельга памыляцца Георгію Кукушкіну. Кукушкін, я так зразумеў, што яшчэ і падштурхнуў зараз Васін. Прытым, што Адамір Шайхдзінаў спачатку мяч страціў, а потым, ведаеш, нібыта перад матчам матрыцу паглядзеў, вось як у гэтым слоумо ляцеў за мячом, і прытым, што паспеў. Ну, у нас тым часам Каратай
рыхтуецца ўвесці мяч у гульню. Другі запар, сухі матч не атрымаўся ў Артёма. Но у нас тым часам Данілін, добрая перадача ў бок Леановича. Леанович супраць Полякова. І разам з мячом Кірыл Леанович ляціць па-за межы поля. Ну, сваю справу, у прынцыпе, ён выканаў у гэтым матчы. Лік здолеў зраўняць, там, у прынцыпе, ўсю камбінацыю, канешне, трэба было адзначаць, і мы будзем гэта рабіць. Ну і, канешне, Тимофей Симоненко, які адцягнуў увагу абаронцаў, ну і здолеў зрабіць так, што Селінскі ось якраз такі перадачу дакладную зрабіў на Кірыла Леановича. Ну, я думаю, што такім вынікам ось 1-1 ніхто не задаволены будзе. Дакладна, Арсенал, гуляючы ў большасці, прапусціў. Гомель, прыехаўшы фаварытам, пункты страціў, пры тым, што там і Іслач, і Нёман, і Мінск, і Тарпеда, і Брэская Дынамо, і ўсе шчыльна ідуць у табліцы. Ну, а вось у нас і ўсё. 1-1 у супрацьстаянні Арсенала і Гомеля. Валерый Гарбачык і Кірыл Леанович, аўтары забітых галоў. Да, цікава, у нас абодва матчы першага гульнявога дня 13-го тура БТР вышэйшай лігі з лікам 1-1 аднолькавым завершыліся. З такім лікам згулялі Баранович і Славе. Ну і у нас вось тут у Барысаве Арсенал Гомель. Сябры, дзякуй вялікі за ўвагу. Ну, бачым мы вось твары футбалістаў Гомеля. Расчараваны яны, канешне, такім вынікам. Ну, так ці інакш, па адным заліковым бале каманды набралі па выніках гэтай гульні. Ну, такая баявая нічыя, няхай гэта можа банальна прагучыць, але